Хвала Езусу Христу. Добрый день, наимилейшие браты и сестры. Сегодня, как вы ведаете, мы означаем великое свято, урочистость Найсвятейшей Троицы. Это великая таямница нашей веры. И когда мы кажем таямница, мы уже можем сказать, что маем до чынення з чимсьці, што нельга разумець нашим чалавечым розумам. Эту таямніцу мы прымаем з аб'яўлення. Аб'яўленне, якое дае нам Бог у Евангелии, у Святым Писании. Христос нам приносит эту таямніцу, што Бог з'яўляецца адзіны, але мы у ім пазнаём Айца, Сына і Духа Святога, і гэта таямніца хрысціянаў, якая з самага пачатку была у хрысціянстве і яе вызнавалі заўсёды, пачынаючы вось з тых слоў Хрыста, калі ён адыходзіць з гэтага свету і кажа: «Ідзіце, абвяшчайце Евангелие усяму стварэнню, хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». І хрысціяне заўсёды вызнавалі Бога як адзінага Бога, непадзельнага Бога, Айца, Сына і Духа Святога. І сёння мы ушаноўваем вось гэту таямніцу, якой пакланяемся на працягу ўсяго нашага года. Па сутнасці, это свята, это урачыстасць афіцыйна з'явілася дастаткова позна. Чаму? Таму што доўга вяліся нават дыскусіі, ці неабходна мець асаблівы такі дзень, іншы дзень, каб ушаноўваць гэту урачыстасць, эту таямніцу. Таму што, як лічылі айцы касцёла і таксама усе амаль біскупы, што на працягу ўсяго года кожная наша малітва, яна заканчваецца вось тымі словамі праз Христа ў Духу Святым, Табе, Божа Ойча, альбо хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. І таму доўгі час вяліся дыскусіі, і асабліва ў 9 стагоддзі паўставалі вось такія ідэі, каб вызначыць у касцёле вось такі асаблівы дзень на ўшанаванне этой вялікай таямніцы. Ёсць дзве даты, якія нібы так вось можна прыняць за афіцыйны пачатак святкавання, асобнага святкавання гэтай таямніцы. Гэта ліст папы Александра III ў 12 стагоддзі, дзе ён зазначыў, што да, безумоўна, мы на працягу ўсяго года ушаноўваем гэту вялікую таямніцу, але варта падумаць пра святкаванне асобна, безумоўна, у нядзелю, у дзень, калі вось мы ушаноўваем Васкрасенне Хрыста, і таксама бачым у гэтым як бы падзею, якая адбываецца тут на зямлі, але у якой уключана дзеянне Бога, адзінага у Тройцы. Але канчаткова толькі ў 14 стагоддзі быў выданы дакумент папам Іанам XII, які ўстанавіў вось гэта свята пасля пасхальнага часу. Пасхальны час мы заканчваем з пасланнем Духа Святога, гэта вялікі дзень Пяцідзясятніцы, які вельмі моцна вось у першых хрысціянаў быў як бы закаранёны ў іхняй памяці, бо гэта дзень, які яны памяталі сашэсця Духа Святога. І у праваслаўнай, у ўсходняй традыцыі у гэты ж дзень таксама ушаноўваецца і таямніца Святой Тройцы. У западнай, у заходняй традыцыі касцёла, у каталіцкім касцёле гэта урачыстасць адбываецца на наступную нядзелю пасля сыходу Святого Духа. Такім чынам вось былі раздзеленыя святкаванні гэтых вялікіх таямніцаў, каб даць магчымасць больш, магчыма, паглыбіць нашу пашану і яшчэ раз узгадаць, ушанаваць гэту вялікую таямніцу Найсвяцейшай Тройцы. І таму у наступную нядзелю пасля Пяцідзясятніцы, пасля спаслання Духа Святога, мы ушаноўваем гэту таямніцу. Для нас, безумоўна, не спасцігальную, але Бог нам аб'явіў яе нашай чалавечай мовай у Евангеллі, і мы пакланяемся гэтай Найсвятейшай Тройцы, Богу адзінаму у Тройцы, Айцу, Сыну і Святому Духу. Увогуле, калі мы кажам адзіны Бог, адзіны у Тройцы, безумоўна, узнікае вельмі шмат пытанняў. І тут вялікай памылкай з'яўляецца проба
гэта ўсё ахінуць нашым розумам. Таму мы кажам таямніца. Таямніца это не азначае, што штосьці схаванае, што Бог нам не хоча сказаць. Таямніца ў тым сэнсе, што наш розум чалавечы ніколі не можа зглыбіць, зразумець таго, кім з'яўляецца Бог. І такім чынам мы ўспрымаем гэта на нашу веру. Безумоўна, наша вера не супярэчыць нашаму розуму, але таксама розум павінен мець абсалютную пакору, сказаць, што я не магу гэта цалкам разумець, бо гэта толькі Бог. Таямніца застанецца назаўсёды таямніцай. Святой Троице посвящен католический храм Агроградка Чернавчицы, что недалеко от Бреста. Это один из старейших памятников белорусского каменного зодчества с элементами и готики, и ренессанса. Построен он аж в 1583 году на средства реформатора Несвежа Николая Христофора Радзивилла Сиротки. Возведением храма занимались инженеры из Швейцарии. Римско-католический костел Святой Троицы внесен в государственный список историко-культурных ценностей Беларуси. Это уникальный памятник архитектуры. Согласно описанию исторически, он был спроектирован итальянским ксензом, иезуитом Бернардони. Мы видим здесь тоже могилы людей, которые проживали в Чернавчице, которые погибли здесь под костелом, были расстреляны фашистами. Уникальный костел, архитектурно очень славный в том, что здесь трехъярусная колокольня. Самая старая колокольня в таком стиле построена на территории нашей Беларуси. Этот храм, он всегда работал, всегда был открыт. Много лет здесь люди молились. И, как говорят, намоленное место, благодатное. Уникальность этого храма – это потолки. Вот эти ребрышки, все кружевные потолки, они когда-то в старину были покрыты золотом. Ну, войны многое здесь прошло. На потолке мы видим, находятся такие медальоны. Это орлы из герба Радзивиллов. Двери храма открыты не только для прихожан, но и для всех, кто хочет больше узнать об истории нашей страны. Приехали из Москвы, специально ехали посетить вашу страну и также слышали о данном костеле как одной из достопримечательностей. И было удивительно посмотреть то, что он сохранился уже более 4 веков. И вот специально приехали посмотреть, убедиться, насладиться красотой его. На нашей белорусской земле, в Брестском районе, в Каменецком очень много храмов во славу Святой Троицы. Мы верим, что Бог есть единый, но в 3 особах. И вот это вот видим в главном алтаре роспись. Исторически был алтарь, но как он сохранился, нигде там был уничтоженный после таких перипетий, которые были в 1830 году, когда было неспокойно на этих землях. Ближе к центру алтарь святого Яна Непомоцана, пражского священника, который не раскрыл тайну исповеди и был сброшен по приказу короля с моста. Еще одна икона в алтаре – святому Антонию из Падуи. Уже много столетий приходят с молитвами о помощи к иконе, которую почитают и католики, и православные, Божией Матери Остробрамской. И также видим фигуры Флериана и Бернарда здесь старинные, которые сохранились у нас в храме. И наша белорусская земля, постоянно кто-то здесь воевал, проходил, и естественно, что и храмы страдали, не только люди. Но главное — вера. Вообще мы уникальный народ. У нас, может, нету столько земли, нету столько нефти, нету столько ископаемых, но у нас веротерпимость есть. У нас на Беларуси никогда не было религиозных конфликтов. И вот эта веротерпимость — наше богатство. Так же, как и мы разговариваем, и по-русски беседуем, и по-белорусски, и это тоже нас объединяет. Над нашим костелом, над крестом, на самой вершине находится петушок. И один немец там стреляли, он пробит. И во время войны здесь ранили немецкого солдата и сказали, что с костела стреляют.
пришли сюда и спалили мебель, всю иконы, спалили лавки. Вот. Хотя, когда мы делали ремонт крыши, нашли листы с Талмуда. Правдоподобнее здесь и прятались тоже евреи, ксен спрятал. Когда была беда, наши такие люди друг другу помогали, несмотря ни на нацию, ни на религию. И в нашем костеле находится орнат, это одежда священников с слуцкими поясами. И наши предки, чтобы сохранить эти пояса, которые были под запретом, сшивали в одежду ксензов, то есть в литургическую одежду, чтобы они сохранились. На сегодняшний день этот орнат с слуцкими поясами является реликвией. Это история, это очень большое историческое место, которое связано с тем, что у нас было здесь, с нашим народом, с нашими людьми. И вот это все хорошее нам надо сохранять, увеличивать. И, конечно, мы этим становимся только богаче. Людзі лічаць, што Бог ёсць усюды і не абавязкова хадзіць у касцёл альбо ў царкву, каб маліцца Богу, каб з ім сустрэцца. Да, я заўсёды адказваю, што вада таксама ёсць у паветры, але мы п'ём, каб жыць. Таксама і прысутнасць Бога, яна бывае розная. І прысутнасць Бога ў святым прычасці, якое пакідае нам Христос са сваёй волі, гэта зусім іншая прысутнасць. І мы дзякуем Богу вось у гэтых святах, вызнаючы яго адзінага ў Тройцы і дзякуючы яму, што можам з ім яднацца такім незвыклым для нас спосабам у святой камуніі, прычасці, у целе і крыві Езуса. Наступная вялікая урачыстасць у касцёле, якая менавіта ў нас азначаецца пасля Найсвяцейшай Тройцы, гэта свята, якое у нас называецца Божае цела альбо урачыстасць цела і крыві Хрыста. Мы святкуем гэту вялікую таямніцу, якую Христос устанавіў у Вялікі чацвер. Ён нам даў хлеб і віно, кажучы: «Вось маё цела і вось мая кроў». І такім чынам, безумоўна, мы святкуем гэта ў Вялікі чацвер, але гэта Вялікі пост. Гэта дні, якія не дазваляюць так урачыста падзякаваць Езусу за гэту вялікую таямніцу, Хрысты. І, напэўна, таму у касцёле узнікла гэта урачыстасць увогуле свята, якое заўсёды нам атаясамліваецца з працэсіі. Калі дары мы выносім з касцёла і ідзём у працэсіі па вуліцы. Это означае, што мы не хочам, каб Христос заставаўся, скажем, толькі тут, да? І мы хочам, каб ён благаславіў тыя месцы, дзе мы жывём, дзе мы працуем. Эта працэсія спыняецца і мае 4 такіх астаноўкі, на якіх чытаецца Евангелле. Гэтыя 4 прыпынкі, яны сімвалізуюць 4 канцы света, як бы увесь сусвет. І вось у гэтым і ёсць ідэя, каб Христос благаславіў нас і свет, у якім мы жывём. Безумоўна, гэта урачыстасць у кожнай краіне мае вельмі глыбокія карані. Дзе католікаў шмат, там прыбіраюцца вуліцы, дамы. У шматлікіх краінах свету гэта выходны дзень. І, безумоўна, гэта працэсія, гэта падзея для ўсяго населенага пункта. У вялікіх гарадах это дзесяткі тысяч удзельнічаюць у гэтай працэсіі. Бо працэсія — это сімвал усіх нас, бо ўсё наша жыццё — гэта як бы працэсія. Мы ідзём за Богом да збаўлення. Паколькі гэты дзень устаноўлены для святкавання гэтай таямніцы, это чацвер, то, безумоўна, часцей за ўсё гэта працэсія ладзіцца ў нядзелю. Безумоўна, таму што свабодныя людзі, дзеці і так далей. Хаця ў некаторых таксама месцах і ў гэты дзень. Мы збіраемся на службу ў касцёл. У нас гэты касцёл на плошчы. І потым, пасля святой імшы, мы ідзём на Кіўку. Вось па вуліцы Пушкінскай дастаткова заўсёды шмат прыходзіць людзей, і ў гэтым годзе гэта таксама можна будзе назіраць, калі вось прыйдзе гэта дзень Божага цела ў нядзелю. Пасля гэтага дня мы
пойдзем таксама з працэсіяй па вуліцах Брэста, услаўляючы Хрыста і просячы, каб ён благаславіў усіх нас. На працягу 2000 год узнікалі самыя розныя святы ў касцёле. Адны ўзнікалі і потым знікалі. Але заўсёды это залежыць ад адзінага толькі фактару – любові вернікаў. Урачыстасць цела і крыві Езуса, яно паказвае нам гэту вялікую любоў, нават у добрым сэнсе такую фантазію нават вернікаў, якія так адгукнуліся на гэта свята. І тое, што оно стало такім папулярным, і тое, што сёння ў шмат якіх краінах свету ёсць нават выходны дзень, гэты дзень, гэта свята, гэта толькі сведчыць пра вялікую любоў. Па сутнасці, у гэты дзень мы дзякуем, што мы на працягу ўсяго года можам прыйсці на святую імшу і можам прыняць цела і кроў Езуса. Мы хочам у гэты дзень сказаць Езусу дзякуй за тое, што ён застаўся з намі, у святыні, за тое, што мы грэшныя, слабыя людзі, можам мець яго благаслаўлення, яго прыбачэння і прымаць яго цела і кроў. Таму гэты дзень, напэўна, ён такі важны, урачысты для нас таму, што на працягу ўсяго года момант святой камуніі, момант прычасця з'яўляецца для нас самым каштоўным, самым дарагім момантам нашай малітвы і нашага яднання з Богом.